кампанія «Праваабаронцы за свабодныя выбары». Што гэта? Гэта кампанія нацыянальнага назірання за выбарамі ў Беларусі. Кампанія не прадстаўляе ніводнага з кандыдатаў, а бароніць права грамадзян Беларусі самім абіраць сябе ўладу. Кампанія не мае дачынення да правакацыйнай і рэвалюцыйнай дзейнасці. Не. Мэта кампаніі – адсачыць выкананне міжнародных стандартаў у выбарчым працэсе, зафіксаваць парушэнні і дапамагчы ўдасканаліць працэдуру выбараў на карысць усяго грамадства. А асноўныя прынцыпы кампаніі – неўмешальніцтва і непрадузятасць. Назіранне за выбарамі – гэта цалкам законная дзейнасць, якая прапісана ў 13 артыкуле Выбарчага кодэкса Рэспублікі Беларусь і дзе пазначаны адпаведныя правы назіральнікаў. Назіранне дае магчымасць праверыць, ці сумленна праходзяць выбары, а таксама атрымаць досвед грамадскага кантролю. Назіранне дазваляе зазірнуць за кулісы выбараў і з першых шэрагаў убачыць, як праходзяць розныя этапы выбарчага працэсу, пра якія ходзяць столькі чутак. Незалежнае назіранне – простая і эфектыўная форма ўдзелу звычайных людзей у кантролі за прыняццем істотных рашэнняў як на мясцовым узроўні, так і ў межах усёй краіны. Даведацца пра кампанію «Праваабаронцы за свабодныя выбары» больш можна па гэтай спасылцы.